Добрый день, меня зовут Змитер. Мы находимся в Бобруйску, в сердце Бобруйской крепости, адзінай в Беларуси Бобруйской крепости. Вот. Я шмат чаго цікавага вам сегодня покажу. Вот. А это рештки Бобруйской крепости. Вот, коли вы бачите на белой рысе, там вот, на будинку по белую рысу было засыпано землей еще до 2006 года. Вот. В 2006 году это все раскопали. Вот. И на данный момент это все застаецца в таким стане, як раскопали. Это будынак Бобруйскага иезуіцкага калегіума. Час пабудовы яго 1746 год. И он является самым старым будынком города. Вот. И он находится в таким страшезным стане, потому что подчас будаўніцтва крепости спочатку тут зрабілі пороховый склад, цехгаус, а потом у советские часы з яго зрабілі турму для вайскоўцаў. Вот. И, ну, и на данный момент так и застаецца он в таким стане. Наполова турмы, наполова царквы. Глядзець амаль не на што, але ён ёсць, і гэта нас радуе. На падмурку вось гэтага будынку стаяў калісьці касцёл Петра і Паўла, якім быў ахрышчаны Віцэнт Дунін-Марцінкевіч. На данный момент касцёла няма, ёсць будынак, но памяць засталася ў нашых сэрцах. Зараз мы знаходзімся ў бабруйскім гасцінным двары. Пабудаваны ён у 11 годзе, 1911. Вось, вельмі цікавы будынак для Бобруйска, ён адзіны такой формы пабудаваны ў Бобруйску. Мабыць, калісьці яшчэ што-небудзь такое было, але я захаваўся толькі ён, і пра астатняе я не ведаю. На данный момент тут жывуць людзі простыя, гэта кватэры. Вось, а калісьці гэта быў гасцінны двор каля рынкавай плошчы. Людзі прыязджалі на рынок таргаваць, тут пакідалі сваіх коней, самі тут пераночыць, паесці, выпіць, дзеўкі і так далей. У 20-е гады, 30-е гады гэты будынак славіўся тым, што ён быў вельмі крымінальны. Вось, і тут знаходзіліся, як гэта кажацца, блат-хаты, вось, маліны. Вось. Ну, маліна, зонаўскае слово маліна, паходзіць ад габрэйскага на ідышы малон, гасцініца. Таму ось тут ёсць такая сувязь тонкая, ледзь бачная, але ёсць. У народзе гэты будынак называецца Порт-Артур. Называецца чаму Порт-Артур? Таму што пабудавалі яго ў 11 годзе. Ну і незадоўга да гэтага скончылася руска-японская вайна. Ось, і форма будынка нагадала местным жыхарам тыя падзеі, якія адбываліся на Порт-Артуры непасрэдна там, на далёкім востоку. Ну, вельмі ён мне падабаецца. Вось гэта будынак Бобруйской пажарнай часці. Тут быў Бобруйску першы тэатр, на другім паверсе
Будынак гэты пабудаваны ў 1905 годзе пасля грандыёзнага пажару ў Бабруйскі 903 года, калі згарэў амаль што весь горад. Вось, было прынята такое рашэнне, што трэба пажарную частку ў горадзе мець. Трэці паверх часткова дабудован. Па кутах вось гэтыя па 3 акошкі яны дабудаваны. Вось ужо после вайны. Крыху перабудаваны вароты, таму што не адпавядалі памерам машын сучасных. Вось, і прыйшлось некаторыя перабудаваць. Вось, яны сталі квадратныя, а былі ўсе такія арачныя. Выезд конных экіпажаў пажарных адбываўся на 2 бакі. На гэты бок і на тым баку была яшчэ адна вуліца. Яе зараз няма, яе забудавалі, там завод стаіць. Але выезд быў коней. На 2 бакі можна было выязджаць, там куды зручней. Вось тут працуюць людзі, тут працаваў мой бацька, я тут амаль што вырас увесь, з самага-самага дзяцінства. За мной находится будынак бабруйской гостиницы. Березина европейская назвалася у дореволюційныя часы. Крыло, якое вось так знаходзіцца, гэта была березина, а вось так гэта была европейская. На першым паверсе тут знаходзіўся як гэта тэлефаністскі пункт такі, там сядзелі тэлефаністкі і переключалі свае штэкеры. Вось там барышня, соедините, Кремль. А у савецкія раннія часы тут было НКВД, потым тут была УГПУ, потым тут была, калі немцы прыйшлі падчас Другой сусветнай вайны, тут знаходзіліся немцы, гестапа тут было. Вось. А пасля вайны ўжо жылі простыя людзі сваёй ціхай мірнай жизнью. Вось. Гэты будынак аб'ядноўвае падземным ходам суседні будынак, дзе жила обслуга гостиницы. Вось. И каб не ходить по зиме, по улице, там не мокнуть, не грязь, не то и не сё, ходили под землей, переносили то, что потребно у теплом помешкании. Все было сделано таким чином, как это было зручно. Это улица социалистичная. Вот. Калісьці она называлась Муравьевская, але лепей, каб она называлась социалистичная. Это самое лобное место города. Тут знакомятся молодые люди, старые люди. Тут поют песни на выходных, тут проводят свадьбы, тут сустракаются, расстаются, хоронят. Сюда выходят люди, как сустрэцца, выпить пиво, набыть пральнага порошку, золотые кольцы, бручальные, шлюбные. Тут отбывается все в этом городе. Это самое-самое сердце города. Зараз тут синагога. Вось местные габрэі сюда ходят помолиться Богу. Але у дореволюційныя часы гэты будынак быў ешыботам, габрэйскай школай, а вось той будынак непасрэдна быў сінагогай. Бабруйску іх было больш за 47, захавалася намнога менш. Вось, але тое, што захавалася, магу вам паказаць. Зараз мы знаходзімся ля будынка на тым рагу вуліцы. Гэта першы ў Бабруйску электратэатр, так свой час называлі кінатэатры. Тут адбывалася культурнае жыццё бабруйска, сюды прыходзілі з дзяўчынамі паглядзець немое кіно, гралі на піаніна пад немыя фільмы. Кінатэатр дзейнічаў да сярэдзіны 90-х гадоў, потым яго зачынілі, доўга ён стаяў нічыйны, потым выкупілі гэты будынак. Зараз там нешта знаходзіцца, на жаль, я не ведаю. Вось, яго максімальна адрэстаўравалі. Ну і дзякуй Богу, што ён ёсць. А мы знаходзімся на вуліцы Шасейнай, як я назвалася раней.
Зараз гэта вуліца Бахарова, такая знакавая вуліца для Бабруйска. На гэтай вуліцы радзіўся і вырас у свой час знакаміты бабруйскі мастак Абрам Рабкін. На жаль, ён нас пакінуў гады 3 таму. Мне пашчасціла, я паспеў яшчэ з ім паразмаўляць. Кожны год ён прыязджаў у Бабруйск, кожны год прыхадзіў на эту вуліцу. У яго ёсць кніга, называецца «Уніз па шасейнай», у якой ён апісвае жыццё даваеннае гэтай вуліцы. І гэтая вуліца засталася ў яго карцінах на ўсё жыццё. Усё жыццё амаль ён маляваў гэтую вуліцу. Зараз мы знаходзімся на вуліцы Энгельса. Раней яна называлася вуліца Інвалідная, не таму, што тут жылі інваліды, а таму, што да рэвалюцыі інвалідамі называлі ветэранаў вайны. На гэтай вуліцы вырас знакаміты, сусветна знакаміты рэжысёр Ефраім Сывела. Таксама я тут вырас. Вось. І вось гэты будынак, гэта будынак школы калісьці быў. Зараз тут кантора, якая робіць дарожныя знакі. Вось. А калісьці тут была школа, і ў гэтай школе першы клас закончыў Ефраім Сывела. Ён вырас на гэтай вуліцы і напісаў пра гэту вуліцу, яго ёсць такая кніга, называецца «Легенда інваліднай вуліцы». Вельмі цікавая, можете пачытаць, можете не пачытаць, можете паглядзець. Ён нешта здымаў па сваіх произведениях. Вось. Вуліца вельмі цікавая, такая. Жыццё тут адбывалася калісьці такое буйное, але зараз гэта і цэнтр горада, і не цэнтр, яна такая ціхая, і асфальта тут няма, і тралейбусы па ёй не ходзяць, і магазінаў на ёй таксама няма. Вось. Але я яе вельмі люблю, таму што я тут вырас, тут прайшло маё дзяцінства. Гэтую цэглу сабіраў 10 гадоў. Тут прадстаўлены все бабруйскія заводы, все 5. 862 кирпичины, цагліны. Прабачце. Калі хаце паглядзець бабруйскі вінзавод, пераходзьце па ссылцы. А я з вами развітваюся. Пакуль. На тым рагу вуліцы калапс. Я профукал, да? Я забыл. Ну, маем то, что маем.